Сябры, оказывается, у Беларусі масава правяраюць бомбасховішчы. Для чаго? Вы ж ведаеце, для чаго патрэбныя бомбасховішчы? Все гавораць пра нейкае абвастрэнне, пасля якога ўсё зменіцца. І тут праверка бомбасховішча ў Беларусі. Вось якую інфармацыю паведамляе мой калега з радыёрацыя Евген Казакевич. У Беларусі з пачатку года прыкметна актывізаваліся праверкі, рамонт і мадэрнізацыя бомбасховішчаў. Паводле Белпол, гаворка ідзе ўжо не пра адзінкавыя аб'екты, а пра сістэмную працу па ўсёй краіне. Да праверак і аднаўлення сховішчаў далучаныя дзяржаўныя прадпрыемствы, мясцовыя ўлады і структуры грамадзянскай абароны. Толькі за некалькі месяцаў з лютага па красавік адказныя службы выдалі 66 прадпісанняў аб ліквідацыі парушэнняў. Да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнулі 11 службовых асоб, а яшчэ па 20 выпадках неналежнага ўтрымання сховішчаў былі ўнесеныя асобныя прадстаўленні. І галоўная лічба. Толькі за гэты год у Беларусі ўжо аднавілі 43 аб'екты грамадзянскай абароны. У Беларусі гэта адбываецца на фоне вайны ва ўкраіне, паглыблення ваеннага супрацоўніцтва з Расіяй, пастаянных вучэнняў, размяшчэння расійскай ваеннай інфраструктуры і ўсё больш жорсткай рыторыкі вакол магчымай эскалацыі ў рэгіёне. Таму ўзнікае, як мне падаецца, лагічнае пытанне. Чаму менавіта цяпер улады так актыўна ўзяліся за сховішчы, якія дзесяцігоддзямі маглі стаяць у занядбаным стане? Падаецца, што адказ на гэтае пытанне нам дасць толькі час, але будзем спадзявацца, што карыстацца бомбасховішчамі беларусам не прыйдзецца.